Дзякі ствараліся як камплімент, але хутка сталі таксічнымі. І нават прасачыліся ў рэальнае жыццё. Зрабіўшы відавочнымі найгоршыя рысы чалавецтва. Яны рабілі балюча найслабейшым Геральдам і найдужэйшым бессмяротным. Ператвараючы мужчын у булераў. Але нават найдужэйшыя могуць адчуць смак падзення. І з поплу маральнага знішчэння узняўся герой, што прагнуў выкуплення. І для таго, каб спыніць таксі... Мужик, ты чаго? Спакойна, рэлакс. Расслабся, мужик. Не трэба гэтага рабіць. Гэта ж нармальная дзяка, мужик. І вось ужо хутка мы зможам спыніць таксічныя дзякі. Не трэба! От халера, не ўсе ж тыпы дзякаў, божа.